Бізнес, які распачаў жыхар Баранавічаў Уладзімір Аўхімовіч, не самы звычайны. Яго фірма робіць з пенапласта амаль усё, што заўгодна. Ад рэкламных шыльдаў і інтэр'ернага дэкору да архітэктурных элементаў фасадаў будынку. Бізнес-ідэя Уладзіміра ўвайшла нават у спіс лепшых у рэспубліканскім конкурсе. Город выделил нам помещение под создание рабочих мест, порядка 800 квадратных метров. У нас ведется ремонт, внутренний, внешний, проводим отопление, проводим также воду и канализацию. Трудоустроено два человека. Два человека мы тестируем по договору подряда. Планируем развиваться, расти. Усяго ў Баранавічах сёлета пачало працаваць 64 мікра і малыя арганізацыі. Гэта ўжо амаль на дзясятак больш, чым гадавое заданне для горада, хаця наперадзе яшчэ 3 месяцы. Мы считаем, что такого показателя, как выполненный годовой показатель, мы достигли благодаря созданным в городе Барановичи благоприятным условиям и активности горожан. И по результатам своей работы город Барановичи признан одним из лучших городов республики для ведения бизнеса на республиканском конкурсе «Лучший город для бизнеса 2017». Дзякуючы малому бізнесу і прадпрымальніцтву у горадзе створана каля 1900 новых працоўных месцаў. Найбольш у гандлі, будаўніцтве і сферы абслугоўвання. Майстар Тацяна Тузава уладкавалася ў новую цырульню, якая з'явілася ў цэнтры горада амаль з самага яе адкрыцця. Сама я вышла из декретного отпуска и волновалась, что не будет работы. Но радует то, что открываются такие небольшие организации, где можно молодым специалистам поучиться и также найти работу мамам молодым или вот как я, специалистам из декретного отпуска. И уютные организации. И рада, что есть работа в Барановичах. Адразу 10 гараджан, барменаў, афіцыянтаў, павароў забяспечыў працай і нядаўна адкрыты рэстаран «Аўтограф». Наш ресторан работает 2,5 месяца. Основной концепцией нашего заведения является что-то среднее между классическим рестораном и городским кафе. На данный момент 10 рабочих мест у нас. Планируется расширение штата. Это будет связано с расширением меню либо увеличением потока посетителей. Есть очень много интересных идей. Усяго за першае паўгоддзе на Брэшчыне з'явілася каля 400 мікра і малых арганізацый. Толькі ў сферы бізнесу створана больш за 6,5 тысяч працоўных месцаў. Ну а далейшая дынаміка развіцця гэтага сектара эканомікі залежыць ад ініцыятыўнасці насельніцтва. Алена Ракуць, Яўгенія Мароз, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».